Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу. Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто заходзіць, праглядае наш YouTube-канал. Дзякую вам, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, выслухоўваць гэтыя катэхезы, здабываць адпаведныя веды, паглыбляць сваю веру. І асаблівым чынам падчас гэтага цыклу катэхезаў, каб паглыбляць свой удзел у найсвяцейшай Эўхарысты. Запрашаю да супольнай малітвы, папросім Духа Святога, каб напоўніў нашыя сэрцы і даў нам патрэбны розум. У імя Іца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, прыйдзі да нас. Асвяці нашыя сэрцы, запалі у нас агонь любові, каб веды, якія мы атрымліваем, служылі на карысць нашаму духоўнаму жыццю. Каб кожны раз, калі прынимаем удзел у Эўхарыстыі, гэтае спатканне, камунія з Богам была жывой. Каб мы узмацняліся у веры, у вернасці, каб мы таксама выходзілі напоўненыя Божым словам і Божай любоўю. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Запрашаю чарговая наша катэхеза. Разважаем, паглыбляем паасобныя часткі святой імшы. І сёння некалькі слоў пра спеў, падзяку і малітву пасля святой камуніі. Падыходжанне да святой камуніі, спажыванне эўхарыстычных постацяў цела і крыві Езуса Хрыста і вяртанне на свае месцы – гэта тое, што мы робім падчас кожнай імшы. І трэба звярнуць увагу, што спадарожнічае ўсяму гэтаму адпаведны спеў. Спеў на святую камунію. Гэты камунійны спеў, падобна таксама як іншыя спевы, якія спадарожнічаюць працэсіям у часе святой Эўхарысты. Гэта працэсія на ўваход, працэсія з кнігай Евангелля, працэсія з дарамі, і таксама будзе яшчэ працэсія на выхад. Яна мае сваё пастаяннае месца, гэты спеў ён павінен быць. Гэты спеў знаны ў літургіі ўжо ад 4 стагоддзя. Аб гэтым сведчаць некаторыя дакументы касцёла, айцы касцёла таксама выказваліся на гэтую тэму. Найчасцей гэта быў псальм 144 альбо псальм 33. Паслухайце, калі ласка, наше беларускае тлумачэнне гэтых псальмаў. Псальм 144, малітва аб перамозе і спакой. Благаслаўлёны Пан, мая цвярдыня, Ён рукі мае прывучае да змагання, а пальцы мае да вайны. Ён міласэрнасць мая і абарона, прыбежышча маё і мой вызваліцель. Ён шчыт мой, я на яго спадзяюся. Ён робіць мой народ падданым мне. Пане, чым ёсць чалавек, што ты клапоцішся аб ім? Чым сын чалавечы, што думаеш пра яго? Чалавек падобны да подыху. Ягоныя дні як цень, што мінае. Пане, нахілі свае нябёсы і сыдзі. Дакраніся да гор, няхай яны задымяць. І гэтак далей. І урывак з псальму 33 «Хвала Божаму провіду». Радуйцеся ў Пану справядлівыя, праведным прыстоіць спеў хвалы. Слаўце Пана на гуслях, грайце яму на 10-струннай арфе. Спявайце яму новую песню, прыгожа грайце яму і гучна. Праўдзівае слова Пана, і ўсе ягоныя учынкі верныя. Ён любіць справядлівасць і правасуддзе. Міласэрнасцю Пана поўніцца зямля. І гэтак далей. Менавіта гэтыя псальмы у часе працэсіі прыняцця святой камуніі і вяртання на свае месцы спадарожнічалі ўжо ад 4 стагоддзя. І гэтыя псальмы сапраўды рознымі спосабамі выконваліся, спявалі цэлы псальм, альбо потым перарывалі гэты псальм адпаведнымі заклікамі, вершамі. Найчасцей гэта былі словы «Алелюя» альбо іншыя
дапасаваныя да літургічнага перыяду. Вельмі часта падчас гэтага спеву таксама гучалі словы: вочы ўсіх чакаюць цябе, пане, ты даеш ім страву ў адпаведны час, ты адкрываеш сваю руку і ўсё, што жыве, насычаеш даволі. Яшчэ адзін спеў, паглядзіце на яго і распрамяніцеся радасцю. Яшчэ адзін спеў: скаштуйце і убачце, як добры наш пан. З часам гэтыя спевы і таксама гэтыя заклікі атрымалі назву антыфона на святую камунію. І яны былі заўсёды выконваныя, і адыходзіць традыцыя ад спеву псальмаў. Распачыналася камунія, спяваліся гэтыя менавіта антыфоны, а псальм ужо рэдка спяваўся. У папскай літургіі ў Рыме папа даваў знак хору, который спяваў, абы закончылі спеў у адпаведным моманце, і гэтым заканчэннем найчасцей быў заклік праслаўлення Богу Тройцы, хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Гэтыя спевы, яны ўсё больш развіяліся ў такім напрамку меладыйным, і таксама калі ўвайшлі музычныя інструменты, вельмі прыгожыя былі. Ад 10 стагоддзя наступае ў літургіі касцёла менавіта ў гэтай частцы пазбаўленне вершаў псальму, ён ужо не спяваецца, і асталася толькі сама гэтая антыфона. Яе так і называлі камунія. Падобны працэс наступіў таксама і з імшальнымі антыфонамі. Яны ўваходзяць, можна сказаць, ужо на такой пастаяннай аснове, як літургічныя тэксты у імшал. Запісаныя, прапісаныя ў імшалі, которые неабходна абавязкова выканаць, калі распачынаецца святая камунія. У часе развіцця літургіі гэтая антыфона на святую камунію заняла сваё месца, і гэты спеў, который наступае раней, баранку Божы, спявана таксама у часе святой камуніі. Былі такія традыцыі, што баранку Божы спявалася не толькі перад прыняццем паказання гэтых постацяў, але таксама і падчас святой камуніі. Гэта так для цікавасці, маленькі рыс такі гістарычны. Падмуркам гэтай антыфоны да камуніі, падобна таксама як і іншых антыфон імшальных, напрыклад, на ўваход, былі заўсёды біблійныя тэксты. Яны былі дапасаваныя да літургіі, да часу, альбо потым, як мы сёння гэта бачым, гэта урыўкі са святога пісання, вельмі часта яны пераклікаюцца, адгукаюцца тое, што мы пачулі у Слове Божым, асабліва ў Евангелі. Потым падчас прыняцця святой камуніі таксама яшчэ раз гучыць, прыгадвае гэты духоўны змест і тое асаблівае заданне, ласку, которое дае нам Слово Божае, і калі мы прынимаем святую камунію. Падчас адновы літургіі пасля другого Ватыканскага сабору звярнулі асаблівую ўвагу на гэтыя камунійныя антыфоны. Яны займаюць вельмі важнае месца, і агульныя уводзіны да рымскага імшалу у гэтых уводзінах можам прачытаць такую інфармацыю. Калі святар прымае сакрамент, пачынаецца спеў на камунію, які праз яднанне галасоў азначае духоўную еднасць тых, хто прынимае святую камунію. Гэта той багаслоўскі духоўны змест. Мы усе разам. Камунія наступае не толькі з Богам, мы яднаемся, але і паміж сабою. Перад гэтым, так як мы чулі ўжо, ёсць знак супакою, знак міру. Калі мы кланяемся, падаем руку духоўна і таксама фізычна яднаемся, і знакам адзінства з'яўляецца тое, што усе разам выконваем той сам спеў, і з гэтым спевам ідзем прынимаць святую камунію. Паказваем таксама сардэчную радасць, і больш яскравая выяўляе супольнасны камунійны характар прысутных на эўхарысты.
і сапраўды сардэчная радасць і яскравае выяўленне супольнага характару. Гэта, для нас увага, часамі можа заўвага, каб мы сапраўды спявалі. Каб мы сапраўды спявалі, ідучы да святой камуніі. Гэта не толькі заданне, абавязак хору нашага, чы тых, хто вядзе, праводзіць гэты спеў, але менавіта ўсіх вернікаў. Гэта выраз маёй малітвы, а тым больш, той змест, які мы выспеваем, ён таксама падкрэслівае глыбіню спаткання з Езусам Хрыстом. Спеў гучыць на працягу ўсяго часу, калі вернікам удзяляюць сакрамент. Аднак, калі пасля камуніі выконваецца гімн, то спеў на камунію заканчваецца раней. Сапраўды, гэтыя прадпісанні паказваюць, што ёсць такая магчымасць, гэты спеў не павінен зацягвацца, і калі ёсць урачыстасць, такая нагода, і на заканчэнне прыняцця святой камуніі выконваецца гімн, гэты спеў павінен быць скарочаны. Яшчэ адно прадпісанне, трэба паклапаціцца пра тое, каб кантары маглі належным чынам і ў адпаведны час атрымаць святую камунію. Гэта клопат касцёла, каб усе удзельнікі літургіі перш за ўсё прынялі святую камунію і каб гэтыя функцыі не былі перашкодай менавіта ў прыняцці таго, што найважнейшае падчас цэлебрацыі. Далей, калі мы гаворым пра спеў на святую камунію, гэтыя спевы касцельныя, которые мы маем у нашых спеўніках, гэта таксама вельмі цікавая гісторыя. То, што мы казалі, у літургіі былі псалмы і гэтыя антыфоны. Не было, скажем так, аддзельных нейкіх спеваў. Пасля рэфармацыі Марціна Лютера менавіта касцельныя спевы яны увайшлі ў літургію. Задумкай Марціна Лютера стала тое, што каб людзі на сваёй роднай мове спявалі, тыя, асабліва хто не ведаў лацінскай мовы, каб яны далучаліся дзейсным чынам да літургіі. І такім чынам у пратэстантызме яны ўваходзяць у літургію, а касцёл таксама за гэтым паспяшаецца, і ўжо ад пачатку 16 стагоддзя пачалі паўставаць спевы, песні, на грунце гэтай пратэстанцкай, можна сказаць, рэформы паявіліся спеўнікі, і ў каталіцкім касцёле таксама загучалі гэтыя спевы, якія спявалі людзі на сваёй роднай мове. Гэтых спеваў сапраўды ёсць вельмі шмат. Касцёл звяртае ўвагу, каб гэтыя спевы на камунію, каб яны мелі эўхарыстычны характар, каб яны выспеввалі таямніцу эўхарыстыі, той духоўны змест прыняцця святой камуніі, плёнаў святой камуніі. І гэта таксама ўвага для тых, хто выбірае гэтыя спевы, каб гэты момант асаблівым чынам паказаць гэтую эўхарыстычную лучнасць. Асабліва, калі ёсць перыяд адвенту, ці цяпер Вялікага посту, гэтыя спевы на перыяд літургічны спяваем на пачатку ці прыканцы, а вось на камунію святую павінен быць менавіта спеў эўхарыстычны. Вельмі важным месцам з'яўляецца прыняцце святой камуніі, каб сапраўды яно было напоўнена духоўным зместам найважнейшым, але таксама трэба звярнуць увагу і касцёл у агульных уводзінах да рымскага імшалу таксама нам падказвае, што важным з'яўляецца, каб мы умелі таксама пасля прыняцця святой камуніі, калі закончыцца спеў, таксама памаўчаць, увайсці ў цішыню. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу, 87 пункт. Для спеву на камунію можна ўжываць альбо антыфонаў з рымскага градуала з псальмамі ці без яго, альбо антыфона з псальмамі са звычайнага градуала, альбо іншыя адпаведныя спевы, зацверджаныя канферэнцыяй біскупаў. Гэты спеў спяваецца альбо толькі хорам, альбо хорам ці кантарам з народа. Калі спеву падчас камуніі няма, бывае такое, то антыфону, змешчаную ў імшале, могуць прамаўляць усе вернікі, ці толькі некаторыя з іх, альбо лектар, калі толькі яе не прамаўляе сам святар пасля таго, як прымае святую камунію, і перад тым, як пачынае ўдзяляць яе вернікам. Можа быць такая сітуацыя, калі няма спеву, і тады неабходна
прамовіць гэтую антыфону. Найчасцей яе прамаўляе святар, калі сам прыме святую камунію, гаворыць гэтую антыфону і удзяляе камунію ўсім вернікам. Важным, яшчэ раз на гэта звяртаю увагу, каб пачуць. Гэта не малітва святара, гэта малітва народу, і гэта той духоўны глыбокі змест, які мае нам спадарожнічаць, каб мы сапраўды глыбей прынялі святую камунію. Пасля заканчэння удзялення камуніі, кажа агульнае ўводзіну да рымскага імшалу, калі дазваляюць абставіны, святар і вернікі пэўны час моўчкі моляцца. Паводле жадання ўсе сабраныя могуць выканаць таксама псальм, іншую песню хвалы альбо гімн. Перайшлі мы ад спеву падчас камуніі цяпер да гэтага моманту, который называецца падзяка. Важным з'яўляецца, каб мы сапраўды вучыліся гэты момант добра перажываць. Вярнуліся мы на сваё место, ў сваю лаўку, што далей рабіць. Падзякаваць Пану Богу за гэты дар святой камуніі. Можа быць, гэта асабістая малітва, але так як мы чулі, у супольнасці знаходзімся, цэлая супольнасць дзякуе за гэты дар. Выразам з'яўляецца менавіта адпаведны спеў на праслаўленне, на падзяку, гімн. Бывае так, што спяваецца гімн, магніфікат, ці цябе Бога праслаўляем, але вельмі важным таксама з'яўляецца тое, каб мы умелі знайсці хвіліну цішыні. І гэта сапраўды вельмі важны, прыгожы момант. Такую асабістую гісторыю раскажу. Служыў я ў адной парафіі, і сапраўды пасля імшы прыходзяць людзі, і прыйшла такая спадарня з вялікай падзякай, кажа: хачу вам, ксёндз, вельмі моцна падзякаваць. Так было прыгожа на літургіі. Ну і я, як так прынімаючы да сябе гэтую падзяку, кажу, так падумаў сабе, напэўна, добрая благамілія, спадабалася Слова Божае, вельмі вам хачу падзякаваць, кажу, калі ласка, стараюся заўсёды прыгатавацца, видіць, што бачыць, што я не разумею, пра што нагаворыць, кажа, але я хачу падзякаваць вам за гэтую цішыню пасля камуніі, што сапраўды быў гэты момант, калі не спявалі, нічога не гаварылі, у цішыні адаравалі Пана Бога ў нашых сэрцах. І таму гэта важны момант, асабліва цяпер, калі мы перажываем час вялікага посту, каб да гэтага вяртацца альбо увайсці ў гэтую цішыню, не баяцца, бо цішыня з'яўляецца мовай Пана Бога. Пасля падзякі, пасля камунійнай, наступае малітва пасля камуніі. Гэта адна з тых трох малітваў, которые таксама запісаны ў рымскім імшале, у фармуляры дня. І гэтая малітва, таксама як калекта, як малітва над дарамі, яна злучаная, увайшла ў літургію ўжо ад 4-6 стагоддзя. Святар яе прамаўляе, усе вернікі заклік да малітвы, молімся, прамаўляе яе святар, і ўсе адказваюць на яе амэн. Важным з'яўляецца пачуць. Найчасцей у гэтых малітвах касцёл звяртае ўвагу на тыя плёны, которые у нас адбываюцца, прарастаюць дзякуючы святой камуніі. Часамі гэта канкрэтныя заданні, каб мы сапраўды, прыняўшы святую камунію, былі апосталамі, евангелізатарамі, каб мы жылі паводле той ласкі, якая у нас нам была дадзена праз найсвяцейшы сакрамент. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу падкрэсліваюць, звяртаюць увагу на гэты момант так. На завяршэнне малітвы народа Божага, а таксама на заканчэнне усяго абраду камуніі, святар прамаўляе малітву пасля камуніі, у якой моліцца аб плёне цэлебраванай таямніцы. На імшы прамаўляецца толькі адна малітва пасля камуніі, якая завяршаецца карацейшаю канцоўкаю, а менавіта калі скіраваная да Бога Айца праз Хрыста Пана нашага, а калі скіравана да Айца, але ў канцы ўспамінаецца Сын, які жыве і валадарыць на векі вечныя, і калі скіраваная да Сына, да Езуса Хрыста, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Народ акламацыі амен робіць малітву сваёй, спяваючы яе альбо таксама прамаўляючы. Гэта столькі сёння зместу, як заўсёды запрашаю, заахвочваю, каб чарговы раз, калі мы выслухалі гэтую катэхезу і пойдзем на святую імшу, каб гэтыя моманты асабліва заўважыць, каб іх глыбей перажыць, тое, што мы спяваем, ідучы да святой камуніі, момант падзякі, ці гэта будзе супольны, ці асабісты, ці ў цішыні, ну і таксама пачуць змест малітвы пасля камунійнай. Дзякую вам за ўвагу,
пахвален Езус Христос. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.